Прывітанне, сябры і сяброўкі! Сёння з вами малюем балотных нячысцікаў і, канешне, прыдумляем свае асабістыя гісторыі. Для малюнка нам спатрэбіцца аловак звычайны для накіду, гумка, калі вы ёй карыстаецеся, лінёры. Лінёры у нас рознай таўшчыні 0,1, 0,7 і 0,3. Калі у вас няма лінёраў, вы можаце ўзяць звычайную асадку чорнага колеру, гелевую, напрыклад, ці нешта для абводкі. І малюем сёння яшчэ зялёнымі адценнямі. То бок, паколькі мы малюем балота, вы можаце ўзяць салатавыя, нейкія травяныя, зялёныя, жоўта-зялёныя, карычнева-зялёныя адценні. Усе колеры, якія асацыююцца ў вас з балотам. Для пачатку нам трэба зрабіць накід нашага асноўнага малюнка. Сёння мы з вами малюем крыху комікснай манеры. Напрыклад, дамалюем такое воблака, у якім наш адзін з персанажаў малюнка будзе нешта прамаўляць. Гэтую фразу вы можаце прадумаць самі, а якая фраза будзе у нашай істоты, вы пабачыце напрыканцы відэа. Наш асноўны накід гатовы. Калі вы малюеце алоўкам, не трэба вельмі шчыльна прамалёўваць тое, што ў вас будзе. Самую шчыльную прамалёўку вашых дэталяў на ілюстрацыі вы можаце рабіць ужо лінёрам. Для гэтага мы бярэм самы тонкі лінёр 0,1 мм і пачынаем рабіць контур нашага малюнка. Сёння мы працуем менавіта ў такой тэхніцы. Спачатку абводзім нашыя дэталі, далей будзем расфарбоўваць асноўнае асяроддзе маркерамі і напрыканцы удакладнім малюнак больш тлустым лінёрам, менавіта для выразнасці некаторых дэталяў. У гэтай тэхніцы мы звычайна малюем, вы можаце паглядзець іншыя нашыя выпускі, якія намаляваныя ў гэтай тэхніцы. І, канешне, я вам нагадваю, што паколькі мы малюем такую балоцістую мясцовасць, нібыта недзе на мяжы з полем ці чымсьці такім, мы прыдумваем такіх незвычайных персанажаў, містычных, якія могуць вадзіцца ў нашай мясцовасці. З чаго пачынаецца гісторыя? Гісторыя пачынаецца з ідэі, з задумкі, і далей яна увасабляецца ў дэталях. У нас на нашым малюнку я задумала нейкую маленькую істоту, за якой ці то нібыта хтосьці цягнецца, ці гэта нейкае карэнне. Ваша гісторыя таксама асабістая, вы можаце прыдумаць літаральна ўсё, што заўгодна. Пачынаем абводку тонкім лінёрам. Сябры і сяброўкі, мы малюем у тэхніцы хуткіх скетчаў. Гэта значыць, што, па-першае, мы замалёўваем нейкую не проста ідэю, мы замалёўваем нейкі асабісты стан. Мы замалёўваем натхненне, напрыклад, асяроддзем, ці у дадзеным выпадку мы замалёўваем нейкую гісторыю. У тэхнікі хуткіх скетчаў не патрэбная нейкая шчыльная прамалёўка, нам патрэбна толькі аформіць нашу ідэю. Скетчы могуць быць вельмі добрым падспор'ем для больш дакладнага малюнка, але ніколі скетчы не прамалёўваюцца вельмі шчыльна. То бок скетч – гэта такая хуткая замалёўка, якая робіцца з розных матэрыялаў. Сёння мы з вами выкарыстоўваем лінёры і маркеры. У мінулым відэа мы з вами ўзгадвалі балотных нячысцікаў. Але хто яшчэ сустракаецца на балотах?
Напрыклад, на Віцебшчыне былі такія нячысцікі пад назвай лознікі. Яны уяўляліся драбнюткімі гуллівымі чарцянятамі, што жывуць у густых кустах пераплеценага лазніку, адпаведна якому расфарбавана іх цела. Як і некаторыя іншыя нячысцікі, лознікі дзейнічаюць толькі ў вялікім гурце. Яны не столькі па злосці, колькі забаўляючыся, заблытваюць у куст лазы, у яе карэнні сваю ахвяру ці прымушаюць яе праваліцца ў прахаванае вадзяное акенца ў багне. Нацешыўшыся, яны самі дапамагаюць ахвяры выбрацца, падцоўваючы куст лазы, трыснёг ці аер. Калі бедалагу не ўдалося выратавацца, гэта значыць, што яго падхапіў нейкі больш буйны нячысцік – вадзянік, балотнік ці багнік. Бясшкодныя маленькія лознікі могуць быць выпадкова забітыя грамавымі стрэламі, але галоўную небяспеку для лозніка, як і для балотніка, уяўляе асушэнне месца пад іх жытлом і з прычыны гэтага знішчэнне лазніку, дзе праходзіць усё іх жыццё. У такім выпадку яны гінуць усе разам назаўсёды і бясследна. Ну што, сябры, наша абводка, першы этап скончаны. У нас сёння больш зялёная палітра і пачнем мы з фона. Фон у нас будзе больш цёмны, таму што па задумцы майго малюнка недзе там на фоне балота перамяжаецца з нейкім полем, а за полем нейкі лес. Першую частку фона мы расфарбавалі, зараз мы з вами расфарбуем само балота. Які прынцып вядзення працы? Зараз мы з вами набіраем асноўны колер нашага фона для таго, каб далей удакладняць і дадаваць каляровыя дэталі таксама. Гэта вельмі дапамагае ў вядзенні ўсёй працы, таму што калі вы набіраеце асноўны тон вашага фона, вы бачыце, як выглядае ваша праца цалкам, што можна дадаць яшчэ, якія дэталькі, як гэта смачна выглядае ці не вельмі. Таму карыстайцеся, калі ласка, часцей такім прыёмам вядзення адначасова ўсёй працы. І калі, напрыклад, вы не ведаеце, як будзе гэта выглядаць цалкам, то вы проста пачніце маляваць. Сябры, паколькі у любым малюнку, любой ілюстрацыі ёсць планавасць, мы памятаем, што ёсць у нас пярэдні план і задні план. Пярэдні план у нашым малюнку і ў любой ілюстрацыі больш прамаляваны, ён важнейшы, таму глядзіце, і па колерах гэтыя планы адрозніваюцца. Наш пярэдні план больш яскравы, ён сваім колерам звяртае на сябе больш увагі, а задні план больш прыглушаны. Таксама у нас там ёсць дэталі, але гэтыя дэталі мы пазней таксама зафарбуем, і у нас створыцца цэлая карцінка. Калі ласка, калі вы малюеце вось па такім планам, памятайце пра гэты прынцып, што пярэдні план самы важны, другі план не такі важны. Яшчэ адзін злы дух сустракаўся ў вельмі розных мясцінах і меў назву Лойма, чарціха, выступае ў жаночым абліччы. Лойма мела страшны выгляд, раскудлачаныя косы, вялікія адвіслыя грудзі. Месцам жыхарства Лоймы называлі балота, лазняк, дзе яны страшылі баб і чапляліся да мужчын. Асабліва народнае ўяўленне звязвала постаць Лоймы з выкраданнем малых прыгожых дзяцей, паколькі яе ўласныя чарцяняты былі брыдкія. Лойма падхоплівала па дарозе, на мяжы ці нават у хаце дзіця, якое маці, адыходзячы, забыла перахрысціць і пакідала на яго месца сваё. Падмененае дзіця раілі пакласці на захадзе сонца на парозе і біць асінавымі дубцамі.
Лічылася, што асіна – это чортава дрэва, і выкарыстоўваючы яго, як бы выбівалі клін клінам, пакуль чарціха не прыйдзе па сваё чарцяня. Аддаючы назад чалавечае дзіця, яна дакарала жанчыну. «Я тваё так пеленгавала, а ты маё б'еш». Дарэчы, на Беластотчыне лойму называлі блізкіх да русалак незвычайнай красывай прывабнасці лясных дзеў, якія з'яўляліся маладым, ладным і дужым мужчынам, што выпальвалі ў лясных нетрах угаль. Варта такому стомленаму прылегчы, калі ён стаміўся на мяккім імху, як падыходзіла лойма, спавівала вэлюмам сваіх шаўкавістых косаў, абсыпала гарачымі пацалункамі, песціла грудзьмі і, распаліўшы мужчыну да кахання, выслізгвала з абдымкаў і знікала ў гушчары. На Гарадзеншчыне лойма набывала зааморфны выгляд. Яе малявалі ў абліччы вялізнай, як курыца, хунтам на 5 зялёнай жабы. Ператварэнне ведзьмаў у жабу асабліва характэрнае для купальскіх павер'яў. Жывучы ў рэчцы, жаба лойма выхадзіла на кладку і таксама біла па ёй лапамі. Людзі асцерагаліся быць укушанымі такой жабою і таму баяліся яе біць. Мы можам прамаляваць крыху іншым адценнем дадатковыя нейкія расліны, якія ў нас трапляюцца, можам выдзеліць месца вакол рыбак таксама. Паколькі гэтыя адценні зялёнага блізкія самі па сабе адзін да аднаго, у нас атрымліваецца вельмі пяшчотны пераход. Такі прыём таксама вы можаце распаўсюджваць у вашым малюнку. Выкарыстанне блізкіх адценняў, але крыху адрозніваючыхся, дадаюць вашаму малюнку жывапіснасці. Паспрабуем дамаляваць нашага цёмнага фона. Мы бярэм крыху такі блакітна-зялёны колер і можам прамаляваць некаторыя дэталі задняга фона. Можам нават паверх прамалёўваць, можам некаторыя дрэвы зафарбаваць гэтым адценнем і глядзіце, што ў нас атрымліваецца. Балота ў нас, канешне, вельмі рознакаляровае, у тым плане, што ў нас адценні ствараюць вельмі цікавае асяроддзе, і калі вы не былі на балоце, я вам скажу, што само па сабе балота ніколі не бывае зялёным, толькі зялёным. Таму мы ўводзім з вамі такія жоўтыя адценні, гэта можа быць нейкі сухастой, а можа быць якраз такі пачатак таго самага поля, дзе водзяцца цікавыя нячысцікі. Глядзіце, я намерана не расфарбавала гэтую ці то лапішу, ці то карагу, спецыяльна акцэнтуючы вашу увагу менавіта на гэтым вобразе. Ёсць такі цікавы прыём маляванне белага на белым. Мы калісьці выкарыстоўвалі такі прыём, што мы рабілі? Мы проста бралі, напрыклад, на яскравым малюнке захоўвалі белыя пятны. У нас белымі пятнамі на гэтым малюнке што можа быць? Можа быць лапа, можа быць лягушка, можа быць воблака, у якім будзе слова. Гэтыя дэталі мы яшчэ з вамі расфарбуем. Але такім чынам, што адбываецца? Самае важнае у нас адразу на сябе звяртае увагу. І гэтым блакітным маркерам мы проста дадаем некаторых паўадценняў, напрыклад, на нашу жабку. Ці гэта можа быць рапуха, а можа быць гэта нейкі
нячысцік, хто яго ведае. Жоўты колер гэта, канешне, не зялёны, але ёсць цікавы прынцып накладання колераў. То бок, напрыклад, мы спачатку расфарбоўваем нейкім асноўным колерам нашае асяроддзе, а зверху дадаем яшчэ адзін колер, які перакрые наш жоўты, і жоўты будзе ўжо не такім яскравым. Напрыклад, нейкае адценне зялёнага таго ж. Мы можам замаляваць цалкам гэтую кочку, каб нашыя расліны таксама пафарбаваліся. І глядзіце, што адбываецца, што адбылося. Кочка нібыта зялёная, але не настолькі цёмная, як наша балота, і яна не звяртае на сябе вельмі яскравую увагу. Такім прынцыпам вы таксама можаце карыстацца ў сваіх малюнках, калі накладаеце адразу два колера. Канешне, у прыродзе яны хутчэй наадварот, больш светлыя, больш яскрава зялёныя. Але калі вы малюеце нейкую выдуманую гісторыю, вы ўжо глядзіце на ўсю вашу кампазіцыю па колерах. Напрыклад, калі вы бачыце, што тут светла-зялёны проста не будзе пасаваць, ён сальецца з вашым балотам, то, зразумела, лепш выкарыстаць іншы колер. І што ў нас адбываецца? У нас тут атрымліваецца вельмі шмат цёмнага, а тут крышачку. Але ваш малюнак атрымліваецца не толькі яскравы, але і выкананы ў адным каляровым стылі. Кветкі вы можаце расфарбаваць, можаце пакінуць таксама белымі. У прыродзе, напрыклад, гэтыя кветкі могуць быць і ружовых адценняў, і падкажыце ў каментарах, якіх адценняў бываюць гэтыя кветкі. Але звяртаю вашу увагу, што калі вы сюды будзеце дадаваць зусім іншы колер, напрыклад, ружовы, то гэта значыць, цэнтр вашай кампазіцыі змесціцца з асноўных персанажаў менавіта на гэтыя ружовыя кветкі. Таму, калі вы хочаце нейкія каляровыя кветкі, проста выкарыстайце той колер, які ў вас ужо ёсць, напрыклад, жоўты. Але прапановую пакінуць іх такімі. Зараз у нас фактычна завяршаючы этап нашага малюнка. Я нагадваю, што я вам распавядаю толькі прынцып. Вы можаце дадаваць розных дэталяў у ваш малюнак як заўгодна. Вы можаце шчыльней прамаляваць траву. Вы можаце дадаць больш раслінаў, напрыклад, там, дзе ў вас балота ці суадносіны балота і поля. Вы можаце намаляваць кару на дрэвах. Вы можаце больш шчыльней прамаляваць гэтую лапу. Вы можаце паказаць скуру ў вашай жывёлінкі. Але ўсё гэта патрабуе часу. Калі ён у вас ёсць, канешне, малюйце больш шчыльна. Але паколькі я вам паказваю толькі прынцып малявання, тое, як вы можаце памаляваць нейкія цікавосткі, зараз звяртаю вашу увагу на дробязі. Як выдзеліць яшчэ шчыльней некаторыя дэталі на нашым малюнке? Для гэтага нам патрэбіцца лінёр тлусцейшы. У данным выпадку гэта 0,3 мм. Вы можаце ўзяць той, які у вас ёсць, напрыклад, 0,5 ці 0,7. І выкарыстоўваем прынцып абводкі. То бок мы проста абводзім, напрыклад, тыя дэталі звонку, якія патрабуюць нашай увагі, то бок увагі гледача. Напрыклад, у мяне гэта жаба-рапуха. Я яе абводжу звонку, але ўнутры гэтыя лініі тонкія я пакідаю. Такі прынцып часта выкарыстоўваецца ў ілюстрацыях ці, напрыклад, выкарыстоўваецца ў некаторых коміксах. На што я яшчэ хачу звярнуць увагу ў гэтым малюнке? Магу, канешне, абвесці гэтую вялікую кочку, на якой сядзіць жаба-рапуха. Такім чынам я нібыта звяртаю увагу на тое, што пад кочкай хтосьці сядзіць. Але пры гэтым вочы я не буду абводзіць, таму што яны не настолькі важныя. То бок
яны нібыта скрываюцца, таму спачатку наш глядач павінен паглядзець на нашу жабку, а ўжо потым на вочы. Што можна яшчэ абвесці ў гэтым малюнке? Таксама я магу абвесці воблака, у якім будзе нейкае слова. Што за слова, вы паглядзіце напрыканцы гэтага відэа. Таксама я тут крыху зашла, то магу не абводзіць, зверху абвесці крышачку знізу. То бок вы удакладняеце свае дэталі, але не абавязкова абводзіць літаральна ўсё. Што можна яшчэ абвесці? Можна абвесці, напрыклад, падчыркнуць нашых рыбак, але таксама, паколькі яны ў нас недзе скрываюцца, і ўвогуле, адкуль рыбы ў балоце? Як вы думаеце, пішыце ў каментарах. Можам абвесці вось гэтую кветачку, але таксама не цалкам, а толькі звонку. Глядзіце, на заднім фоне у нас важна наша лапа, але яна недзе там, яна недзе скрываецца, таму яе не абавязкова абводзіць. Я нагадваю пра маляўнічы конкурс. Сябры, добрыя навіны, наш маляўнічы конкурс працягваецца. Для тых, хто далучыўся да нас нядаўна, распавядаем. Тыя, хто намалююць усе малюнкі з прошлых выпускаў і новых відэа, якія выйдуць у гэтым годзе, зможа паўдзельнічаць у конкурсе і выйграць кнігу пра прыгоды ваўчка ў міфічным свеце. Свае працы дасылайце нам у Instagram, спасылка пад гэтым відэа. Падрабязныя умовы маляўнічага конкурсу глядзіце ў Інстаграме у замасаваным пасце. Сябры, мы ладзім праект пра прыгоды ваўчка ў міфічным свеце на асабістым энтузіязме. Нам вельмі патрэбная вашая падтрымка у выглядзе падпісак, падабаек і каментароў. Распавядайце пра наш праект сябрам і знаёмым. Убачымся ў наступным відэа.